Ці слотки для гэта. Паэт спяваў, а людзі ў крамы ішлі. Ён зваў да храма. Паэт спяваў, яны душыліся кавалкам каўбасы. Сварыліся за храм і ўсё дзівіліся, чаго спявае ён, чаго ён шле ліхі праклён. Мо хоча хлеба? Адказаў ён, не трэба. Хоць зрэдку пазірайце вы на неба. Паэт спяваў, ён гаварыў пра Божы суд, і штосьці спамінаў пра Каіна і зваў пакаяцца вось тут, пака яшчэ не блізка суд. Паэт спяваў, ён зваў людзей да Бога, а людзі слухалі і ў песнях не пачулі анічога. Іх душы асыцелі ад яды, і нібы лісце з дрэў зляцелі ўдалеч, адпушчаны Господа гады. І час прыйшоў, і суд настаў, і людзі вспомнілі тады. Паэт спяваў,